Що для вас особисто свобода? Для мяне зараз гэта прыехаць да свайго дома, который у мяне застаўся ў Беларусі, і спрасіць з тых, ну, гэта для мяне свабода, гэта не помста, гэта для мяне свабода. І паспытаць за тое, што тварылі мянты, чынушы, як бацькі, як іх у Беларусі называюць. І падняць у беларусаў годнасць, таму што мы годныя людзі былі калісьці. Таму што калісьці было Вялікае княства Літоўскае, была бітва пры Грунвальдзе, была бітва пры Оршы. Шмат дастойных такіх падзей адбывалася. Але зараз мы, беларусы, пра гэтае забылі. А чому забули? Я не ведаю.